Павел Саўчанка насіў пагоны не заўсёды. Першапачаткова ён абраў для сябе грамадзянскую прафесію інжынера. Жыццёвы шлях вызначыла служба ў арміі. Пачынаючы з 2005 года ён прайшоў насычаную кар'ерную дыстанцыю. Ад участковага інспектара ў Жлобіне да начальніка аднаго з ключавых раённых аддзелаў унутраных спраў Гомеля. Я понял, что мне действительно нравится служить и защищать Родину, помогать людям. Поэтому во время службы в армии я сделал такой выбор. Заступить на службу по охране общественного порядка на территории центрального района города Гомеля. Любіць сваю радзіму і заўсёды прыходзіць на дапамогу людзям. Гэтаму палкоўнік міліцыі вучыць і сваіх падначаленых. У калектыве ён больш за ўсё шануе сумленнасць і гатоўнасць падставіць плячо ў складаны момант. Менавіта такія якасці супрацоўнікі адзначаюць і ў сваім командиры. Я считаю, что наш начальник непосредственно он самый человечный из руководителей, которые у нас были до этого. А он всегда вникает в нужды подчиненных, нужды руководителей, непосредственно среднего звена. Также с любым вопросом можно к нему обратиться, он всегда пойдет на помощь. Я считаю, что с таких руководителей надо брать пример. Павел Евгеньевич – руководитель с большой буквы. Человек, который является опорой всего коллектива центрального РОВД. Может ответить и помочь в любой сложившейся ситуации. Могу характеризовать его как положительного, отзывчивого, внимательного человека. Сёння пад кіраўніцтвам Паўла Саўчанкі сапраўдны фарпост бяспекі горада. Асабовы склад цэнтральнага аддзела заўсёды ў самым цэнтры падзей. Забяспечвае парадак падчас гарадскіх святаў, канцэртаў і спартыўных марафонаў. І вынікі працы гавораць самі за сябе. По итогам 2025 года оперативная обстановка в районе характеризовалась снижением количества зарегистрированных преступлений по линиям всех служб на 22%. В основном за счет снижения количества преступлений, зарегистрированных по линии уголовного розыска. Кроме того, сотрудниками РОВД не допущено роста рецидивной и подростковой преступности в общественных местах и в состоянии алкогольного опьянения. Акрамя медалёў за бездакорную службу і падзяк, сёлета скарбонка дасягненняў папоўнілася новым высокім статусам. Напярэдадні Дня незалежнасці Паўлу Саўчанку прысвоілі ганаровае званне «Чалавек года Гомельшчыны». Сам ён упэўнены, гэта пацвярджэнне таго, што здзейснены больш як 20 гадоў таму выбар быў верным, а яго вялікая каманда працуе зладжана і прафесійна. Алесь Федарцова, Валерий Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».